У четвер 25 красавіка у Гомелі пройдзе чарговы кірмаш вакансій. У гэты раз беспрацоўныя змогуць сустрэцца з прадстаўнікамі кадравых службаў арганізацыі будаўнічай, гандлёвай, прамысловай, транспартнай сфер. Таксама можна будзе даведацца пра магчымасці навучання і адкрыцця сваёй справы. Адзіны дзень занятасці адбудзецца ва ўпраўленні па працы занятасці сацыяльнай абароне на Пралетарскай 18. Пачатак о 10 гадзіне.